Продукты для праграмы «Еш, пакуль не запяеш» мы набываем у краме «Веста», бо «Веста» заўжды побач. Ешь, покуль не запяешь. Як Бог радзіўся, на Іордане хрысціўся, хрысціў неба і зямлю і гэту ваду. Але старыя людзі кажуць, што ёсць той час, калі з вады да нас русалкі прыходзяць. Прывітанне, сябры! З вами зноў кулінарна-музычная праграма «Еш, пакуль не запяеш». Іван Кірчук, Сяржук Маркаў. І мы пачынаем, і ўжо Іван Іванович зноў-такі сваёй песняй і такім расповедам расказаў, пра што сёння будзе гаворка. Граная нядзеля або русальны тыдзень. Русальны тыдзень. Русальны тыдзень, і я адразу скажу, што мы так, кожны пра сваё. Што мы будзем сёння гатаваць? А гатаваць мы будзем сёння такую страву, як камы. Ну, мы ўжо казалі пра камы на камаедзіцу, і што яны пераважна гарохавыя. Але ўсё ж такі ёсць яшчэ і камы бульбяныя. Бо мядзведзі любілі гарох. Вось. Ну, зараз ужо мядзведзям ёсць чым падсілкавацца, прачнуліся, ёсць чым падсілкавацца, таму будзем рабіць для людзей страву. Глядзіце, у нас ёсць бульба, якую мы адварылі ў мундзірах, кавалачак мяса, морква, цыбуля, яечка адно, і там яшчэ паніровачны сухарык і сметанка, гэта ўжо для падачы, і зеляніна таксама. Продукты для праграмы «Еш, пакуль не запяеш» мы набываем у краме «Веста», бо «Веста» заўжды побач. Пачнем з таго, што трэба нам Падрыхтаваць мяса. Так, падрыхтаваць мяса. Пакуль ты будзеш рыхтаваць мяса, паспяваю, распавяду трошкі. Вось. На гряной нядзелі русалкі сядзелі раной. Раненько русалкі сядзелі, русалкі сядзелі, на дзевак глядзелі рана. Раненько на дзевак глядзелі. Девочки, сестрыцы, подайте ж водицы рано, раненько подайте ж водицы. Лічылася, што русалкі – гэта душы, памершыя не сваёй смерцю. Таму іх баяліся і ад іх засцерагаліся. Ёсць замовы ад русалкі, ёсць розныя тэксты. «Вадзяніца, лесавіца, ты шальная, ты дзявіца, ідзі ў лес лясному хазяіну, і он там табе на траве мураве колоду і пасцель слаў, і табе з ім спаць, а нам, хрышчоным, цябе не відаць». А з другога боку лічылася там, дзе русалкі бегалі, там трава расла зялёная і густая. Сакавітая такая. І яны яшчэ аберагалі жыта, таму што калі праводзілі русалку праз вёску, гэта была дзяўчына ўпрыгожаная у кветкі, то абавязкова яе піхалі ў жыта, разрывалі з яе ўсе гэтыя ўпрыгожванні, зеляніну, і няслі гэта да сябе на агароды і раскідалі, каб там усё урадзіла. Я зноў-такі думаю, што гэта той ж культ зеляніны, але, бачыце, тут ён звязаны з культам продкаў, таму што у старадаўнія часы такіх людзей, якія загінулі не сваёй смерцю, не хавалі нават на могілках. Васілій Цвінка, саюз фалькларыстаў, правда, яго, на жаль, няма, і ён прывозіў цэлы фільм, дзе паказваў, як на могілках бабулі вадзілі карагоды. Я яшчэ тады не вельмі добра ведаў. На могілках карагоды? Так, спявалі русальныя песні. І мяне гэта вельмі здзіўляла, таму што я думаў, а што, на вуліцы нельга хадзіць? А яны хадзілі паміж магіламі, потым выходзілі на вуліцу, браліся за рукі, за імі станавіліся жанчыны, потым дзяўчаты і маленькія дзеці. І так яны, як я разумею, нібы поршнем праходзілі вёску ад крыжа, які на пачатку вёскі, да крыжа у канцы вёскі. І русалка лічылася, што ў жыцці прападала.
І быў час, калі жыта цвіло, і тады нават дзетак маленькіх туды не пускалі, пужалі, што там русалкі злапаюць ды заказычуць. Вось. Нават бабуля казала адна Заўжды ж так. казалі, што яны казычуць. Казычуць, Ну, так. шчапочуць. Ну так. Што калі русалкі сустракалі падарожных, нават у песнях гэта ёсць, яны прасілі адзення, яны прасілі папіць вады, яны вельмі хацеліся вярнуцца ў гэта жыццё, але зразумела, што вярнуцца яны не могуць. Таму і паясок прасілі, і хлеба прасілі ў сваіх песнях. Кажуць так, калі ідзе русалка, яна пытаецца, палынь ці пятрушка? Калі ёй Які сказаць, правільны слушны адказ? палынь, сам згінь, а калі пятрушка, хадзі да мяне, моя душка. Вось так. Усё, Так. слушнага адказу няма, ўсё роўна нешта Ну будзе і не вось тое. песня, як ішла русалка сама сялом. Ішла русалка сялом, сялом рано и раненько, сялом, сялом. Закрывши вочки пером, пером рано и раненько, пером, пером. На яе люди дивились, а рано раненько дивились. Я шуга дочку одну, ночку рано раненько одну нож. Даволі шмат інфармацыі, розныя былічкі, якія існуюць пра русалак. І мне вельмі падабаюцца тыя, дзе русалкі не маюць такого хваста з рыбай, больш нагадваюць дзяўчат. Вось, дарэчы, кажуць, што нашыя беларускія русалкі, яны без хваста. Таму ёсць паданні, дзе яны там з рэчкі выплываюць з озера. Але больш, што гэта дзяўчаты ў такіх белых сукенках з распушчанымі валасамі, якія сядзяць заўваж на крывых бярозах, бо ў канцы я абавязкова праспяваю песню «Ой, бяроза белая». І яны гушкаюцца на гэтых бярозах, ну і зноў-такі чакаюць падарожных, як я ўжо распавядаў, каб штосьці ў іх узяць. Ну і гэта звычайна жанчыны, дзяўчыны. Пра мужчыну, не ведаю, як назваць, русалы. Пра дзяцей ёсць яшчэ такая інфармацыя, што якія нарадзіліся, памерлі нехрышчонымі. Таму ў русальны тыдзень абавязкова памінаюць тых, хто памёр. Это ўжо іх такі тыдзень. І такое свята атрымліваецца зусім не вясёлае, ніякай вясёлай русальнай песні няма. Ну, вясёлая, калі сам уже будзеш весяліцца. Ну так. Напрыклад, у мяне там у праграме есть «Вы разгарыце ща», Кутырова, здаецца, записывал. «Вы русалачки, разбяжыце ща, па мхах, по болотечку, где ветер не вее, где солнце не грэе, русалка, купалка». Там, дзе людзі не ходзяць, сонца не свеціць і так далей. Вось яна ў тэмпе, такая тэмпавая, але сказаць, што яна, бачыце, дзе людзі не ходзяць, дзе сонца не грэ. Это тыя мясціны, в якіх, дарэчы, жывуць, будзем казаць, тыя душы грэшныя. Не будзем ужо казаць, што гэта прывіды. Ну так. Трэба нам запаліць вогнішча такое. Ну, давайте. Дудка літоўская, не беларуская, але шмат гадоў працую ў калектыве. Так, закидываем наше мяско, вот эту грудиночку закидываем на пательню. Так, ну что, закидываем. Закидываем на пательню. Вот так. Это мы одразу отправим мыться. Ну и так, крыху разровняем. Пакуль жир пусціць. Пакуль тлушч гэты пойдзе. І мы адразу зараз, пакуль тут у нас свінінка займаецца, мы зробім цыбулю. Так, ну што, сябры, зараз трэба нам пасекчы цыбулю абавязкова, без нее нікуды. І вось што я вычытаў, Іван Іванович, наконт русалак, адкуль назва гэтая
русалкі з'явілася. Ёсць такое меркаванне, што у старажытным Рыме яшчэ, калі вырошчвалі ружы, росалія, і гэта таксама, гэтыя кветкі, яны ішлі на ўшанаванне памерлых. І вось адтуль пайшло русалкі. Але так, але ж зноў-такі славяністы кажуць пра тое, што гэта ці русыя валасы светлыя, ну вось гэта як ужо такая славянская назва адкуль пайшла. Не ведаю, што вы пра гэта ведаеце. Але вось такія дзве версіі, которые, ну, самыя распаўсюджаныя. Ну, я прытрымліваюся тых былічак і зноў-такі песень русальных, якіх даволі шмат. І яшчэ пакажу, правяду русалку, правяду. Лічылася, што правяду русалачку да ямкі, а сама вярнуся да мамкі. І быў той час, калі я працаваў у культасвет вучылішчы, і мы там рабілі гэтыя абрады, бо былі такія прадметы. Ведаеце, я рабіў і пудзіла, русалку, і дзяўчыну таксама упрыгожваў і праводзіў там на сцэне. Гэта быў сцэнічны такі варыянт. Не боялася дзяўчына быць русалкай, не? Больш я баяўся за яе, таму што трэба мець адказнасць за тое, што ты робіш. Ну так. А вось гэтыя лялькі яшчэ, распавядзіце, лялькі у нас яшчэ не былі на нашай праграме, здаецца? Ну, я маю даволі шмат лялек, і калі будзе магчымасць, буду падвозіць патроху. Гэта працы студэнцкія, але я маю прафесійныя лялькі, якія рабілі майстры. Яны датычаць іншых там абрадаў. А гэтыя русалачкі ездзяць са мной у дарожцы, таму што шмат музычных інструментаў, маскі і гэтак далей. Трэба, каб яны ўсе ў валізку змяшчаліся, таму што потым будзеш вазіць цэлую машыну. Так, гэта вобраз такі русалачак, з якімі найбольш проста паказваў гэту сцэну. Таму што не ўсе дзеці разумеюць, хочуць убачыць, каб тут хвост быў, як у рыбы. А тут доўгія валасы, вось і белае адзенне, у якім па легендах і паданнях да нас прыходзіць гэтая душа. Адзін мой сябар сцвярджаў, што падчас рыбалкі ён бачыў русалку, і русалка была без хваста, і ён гэтым упэўнены, што гэта адметнасць беларускай русалкі. Так, я зараз першую партыю закіну цыбулі. Сюды на патэльню. Але вы хацелі яшчэ нешта пра крука расказаць, яго нейкія даследаванні? Вось гэта у крука, у даследаваннях ён спасылаецца на італьянцаў, так. Тут самае галоўнае, на мой погляд, гэта успамін дзядоў, таму што калі русалка не працягвала свой род, это даволі кепска было, калі яна сыходзіла з жыцця. І, на жаль, сёння зноў-такі суіцыду хапае. Я заўсёды кажу, можа моладзі трошкі распавядаць пра абрады, святы, пра гэтыя традыцыі. Можа, каб яны ведалі, што іх душа, будзем займацца такой фантазіяй, нікуды не трапіць пасля такой смерці. Можа, яны задумаліся пра жыццё на гэтай зямлі, таму што жыццё трэба берагчы яго. Ты ёсць працяг роду свайго, бацькоў, дзядоў. Так. Выбачайце, мне тут пасыпалася. Так, ну што, закідваем яшчэ цыбулю мы да нашага сальца мясца. І морква. Засталося нам яшчэ натаркаваць моркву. Я праспяваю песню «Правяду русалку, правяду». Якраз з архіваў Акадэміі навук, з запісаў фонолабараторыі. Правяду русалку, правяду, да ясенкою заламлю.
Няхай русалка не ходить, буйного жита не ломить. А моё житейка гусенька под колосочком тоненько. А вось хай не ломіць жыта. Да бок вы казалі, што яны і баранілі поле, але маглі і заламаць. Маглі, гэта ўжо больш ведьмы, відаць, рабілі. Такія заломы ёсць, інфармацыя рабілі фаражэй, каб не было Уражаю. Так. Это ўжо калі хто камусьці насаліў, і Хто тады... каго не любіць. Так, адпраўляем моркву, Так. каб там пасябравалі яны. З цыбулькай. О! Ось так. Можна крыху алею даць яшчэ. Каб весялей было. Не больш смачна. Забираем нашу пательню ну, не з начыннем, так скажем, з адным са складнікаў гэтых камоў. Выкладаем на талерку, бо я думаю, што можа адразу не трэба будзе ўсюды даваць, бо потым могуць яны паплысці. Каб былі такія яны ўсё ж такі формы акруглыя, мы пастараемся. Мы ж не профі. Это Іван Іванович профі у этнографии. Вучуся таксама, яшчэ не ўсё ведаю. Веру. Так, ну что, давайте паспрабуем. Па-першае, нам патрэбна зноў-такі яечка одно цюкнуць сюды, каб усё замацавалася, каб было крэпенькае. Так, ну і так, давайте будем глядзець зараз колькі што, калі што лепей дадаць, чым зашмат будзе, правда? Ну, пакуль будзеш мясіць, распавяду, што у моноспектаклі «Дарожка моя» выкарыстоўваю даволі шмат замоў, правда, не цалкам, таму што невядома, як яны паўсплываюць, калі цалкам іх узяць. А ёсць такая магчымасць, я з іх раблю нейкую імправізацыю, нейк атрымліваецца, што я іх магу спяваць. Я заўважыў гэта гадоў 5 або 7 таму назад, калі займаўся замовамі, вывучаў іх, і в один дзень нешта пачалося такое, што я адчуў, што там ёсць мелодыя. Я ўхапіў ноутбук і паляцеў у лес, таму што пісаць іх у хаце немагчыма. І калі я сеў на камень, а вакол былі сосны, я А вода была? Была вода. О! І я сядзеў каля вады, Страшны чалавек, Іван толькі лістаў гэту кніжку з замовамі і спяваў. Маю цэлы кружэлку для сябе запісаў якраз менавіта тых замоў, якія ў лесе. Ну, вось адна з іх даволі прыгожая атрымалася, зноў будзе трошкі імправізацыя. Але вось паслухаем, пакуль мяшаеш. Мяшаю. Царыца, водица, морская крыница, Божая помощница, рака великая, котишься ты по дням, по ночам, по вечерним зорам. Идешь ты с-под крутых гор, жаркого солнца, ясного месяца, латы рака меня. Подмываешь ты береги, каменчики дробные, камени черные и железье морское, очищаешь царов, королев, весь народ христианский, обмый, оздорови нас, обмый, оздорови нас, обмый, оздорови нас. Вось такая атрымалася. На молитву подобна. Ну, трошки. Ну, ёсць. Так гэта ж, ну, а раптам каля вады сядзець? Так можна і выклікаць кагосьці? Тут нема нічога. Тут обмый, оздорови, вода. Ну так. Ну. Але ёсць яшчэ, напрыклад, я трымаюся ў галаве, ёсць замова, якую я спяваю «Зварот да зямлі», «Зварот да агню» таксама на купаллі. Таму што, ну, магу сказаць, што я такіх зваротаў не адшукаў за ўсе гады. Яны трошкі існуюць у песнях, трошкі ў замовах, але канкрэтна, вось як, напрыклад, песня да чалавека на свадьбе ці бяседная нека, такіх я не знайшоў. Таму я думаю, што гэта скрытая такая зашыфраваная інфармацыя ад нас, таму што мы
вельмі добра адносімся да зямлі, да вады, таму нам гэта не даюць. Не даюць. Нам засталося камы закамячыць, калі можна так сказаць, так? Глядзіце, зрабілі такі ком, ось так. І кінулі туды. І трымайся, рожа. Адразу. І глядзіце, мы іх адразу у паніровачны сухарыкі, ну такі ўжо сучасны манер зробім. Вось, зробім такі прыгоженькі. Яшчэ зробім. Можна бахнуць. О! Шаманский роза белая, чому ж ти не зелена? Як же мені і зелений бить при дорозі стоячи, при дорозі стоячи, а що день купці їдуть, а що день купці їдуть, мою голіку ломять, мою голіку ломять, мою лещика палять. Ой, бероза белая, чому ж ти не зелена? Ой, бероза белая, чому ж ти не зелена? Бум. Чому ми тільки наприкінці взяли гэты цудоўны інструмент? Таму што не беларускі. Все роўна, цікава. Не, існуюць беларускія таксама некая перкусія, барабаны, турэцкі барабан, напрыклад, з талерачкай. Але гэты мне цікава да абрада, таму што ну, тут такая больш паверхнасць скуры. Такі добры гук, нібы зямля дрыжыць. Так. Мне нагадвае такое. А якія яшчэ песні ну, з ім спяваеце? Які хочаш. Хочаш сучасную праспяваем. Сучасную. Мы уже тут. У солдата. Вы, Може любая песня быць сучасная. Але мы русалку не гоняем. Додому таки хочу. Ну, мы русалку не гоняем, мы... Изгонять суседзяў. Ну так, яны таксама могуць з энергетыкай Так, быць не вельмі зрослі. добрыя. Ну, сёння нагадалі гэта свята, я заўсёды кажу, што мы павінны ведаць традыцыі, можа, моладзь па-іншаму будзе адносіцца да жыцця. А некаторыя ўжо 20 гадоў кажуць, усё, уже жыць магу і не жыць, таму што ўжо ўсё ведаю, ўсё прайшоў. А бачыце, а старыя людзі яшчэ і в 70, і ў 80 распавядаюць розныя рэчы, чаму можна навучыцца, таму што жыццё гэта менавіта школа для нас. Мы прыходзім сюды вучыцца і вучыць сваіх дзяцей і ўнукаў. Камы ляпіць. А зараз у нас бабулі і дзядулі што? Все працуюць, ніхто унукамі не займаецца. Не, ну по-рознаму бывае, чаму. Ёсць? Так. І на лецішчы катаюцца, ну, на дачы, але зараз і моладзі шмат хапае, якія катаюцца ўжо да зямелькі бліжэй. Працягнуліся. Так. Так. Давайте Ну і вось. нам хопіць з табой. Ну, Больш не рабі. Нам так. Дзіўна, што нічога не праляцела з таго боку зараз. Баяцца. Так. Ну і вось. Яшчэ адзін. Поехали! Давайте будем уже загружать их на пательню, и хай яны крыху подсмажатся, и можно будет потом уже уживать их. Будем сподеваться, что ничего не развалится. Вот так аккуратненько. Аккуратненько. Вот. И один по центру вот так. И крыху. О! Хоп, сябры, ну что, выкладаем наши камы. Вот так аккуратненько, Як пончики. осторожно. Ну, амаль что. І тибетські чани гучаць. Ось на повесть культур, часово будет. Да, Иван Иванович? Чистим простору. Ожидаем, каб русалки были далеко-далеко от нас.
Може, гэты тыбецкі чаны потым яшчэ і патэльню падчысціць. Замест мяне. Давай ручку поставим сюда. О, ці ось так пригоженько розкладемо. Гляньте, як Соніка. Цірамонка атрымалась, нешта такое. О, ну что, давайте, сметанки зверху можно? Можно. Можно, на кожны. На кожны. Там, где моя две. Гэта ўжо потым самі колькі патрэбна вам. Рэстаратары такі, напэўна, глядзяць, думаюць, ну все, ну капец, ну як так можна? Да? Трэба ж там з нейкага шпрыца, можа там якую ружу зрабіць. У нас нормально все просто по-селянску. Ніхто там у вёсцы... Кожны можа ў хаце зрабіць. Так, ніхто там у вёсцы не выпендрываецца так. А мы вось просто, давайте, вось так, а мы не вакол таким букетиком зробім, і потым кому што заўгодна. І зноў, як казаў Сяржук, дасылайце нам свае рэцэпты. Рэцэпты дасылайце на наш e-mail, ён тут з'яўляецца недзе, не ведаю нават дзе. Дасылайце рэцэпты і будзем таксама іх рабіць. Так, ну што, Іван Іванович, все, глядзіце. Паспрабуем, як там, адбяры, Божа, стыд, буду п'яны сыт. Паехалі. Лавачак. Ну, вам, може, знову не солено буде? Огонь? Посолить, да? Не, добре. Ну, скажи, что? Мне быццам бы тут гэта маем. гарэхі ў сярэдзіне такое атрымліваецца. Да? Чаму? Не ведаю. Это может что, сухарики крыху похрумствовать? Вот так все, все готовое. Коли вы намекаете, что нечто не приготовалось? Не, Все приготовилось. есть. Ну, уже там, напевно, думать, сколько они будут одни есть. Усё зяму. Сябры. О, смачно. Дякую за увагу. Развітваемся з вами зноў-таки толькі на тыдзень. І праз тыдзень зноў сустрэнемся. З вами былі Іван Кірчук, Маркаў Сяржук. Еш, пакуль не запяеш, смачна есці. До сустрэчы. До сустрэчы. Прадукты для праграмы «Еш, пакуль не запяеш» мы набываем у краме «Веста», бо «Веста» заўжды побач.